Вітаем вас у эфіры Беларусь-3. У бліжэйшыя хвіліны калейдаскоп культурных навін, вядомых імёнаў і цікавых фактаў на календары 26 студзеня. І на пачатку праграмы пра адметныя падзеі ў культурным жыцці нашай краіны. Пачнем з тэатральнага мастацтва. Вялікі тэатр Беларусі сёння запрашае публіку на знакамітую оперу італьянскага класіка Джузеппе Верді «Баль маскарад». Цікава, што гэта адзіная з оперы Верді, дзеянне якой адбываецца ў Злучаных Штатах Амерыкі. І перанесена яно было за акіян не выпадкова. Справа ў тым, што асновай сюжэту стаў сапраўдны гістарычны факт – забойства падчас маскараду караля Швецыі Густава III. Каб ніхто нічога лішняга не надумаў, цэнзары запатрабавалі ад Верді змяніць сюжэт. У выніку дзеянне перамясцілася са Швецыі ў Штаты, кароль Густаў стаў англійскім губернатарам Бостона і толькі геніяльная музыка Верді засталася без змен. З цікавымі і загадкавымі месцамі нашага вялікага тэатра оперы і балета, якія недаступныя звычайнаму гледачу, пазнаёміліся нашы карэспандэнты. Прапануем і вам зазірнуць за сцэну. Вялікі тэатр Беларусі хавае за сваімі дзвярыма шмат гісторый і паданняў. Чым жыве гэты механізм? Вось факт. Глядацкая зала разлічана на 1300 чалавек. Штодзённа ў самім тэатры працуе крыху менш за 1100, і кожны са сваім лёсам. Бутафорская майстэрня – гэта месца, дзе кожная опера або балет набывае матэрыяльную сутнасць з дрэву, кардону, шклу, пап'е-маше ці жалеза. Кожнаму майстру спачатку даецца агульны вобраз, створаны рэжысёрам, яго творчая задума, якая пасля абмеркаванняў пераходзіць у эскіз. Эскизы нам приносят, то есть это художники, на каждый спектакль есть техническое задание, где все расписано. Раней яны рабіліся як сапраўдны чарцёж, выключна алоўкам на паперы, з дакладнымі памерамі, нумарамі колеру і характарам дэталяў. З 21 стагоддзя у майстэрні знікла гэтая працоўная романтыка з надыходам камп'ютарнай эры. Мы, конечно, что-то предлагаем, но нам оставляет небольшое пространство для творчества всегда. Сцены майстэрні упрыгожваюць афішы ўжо мінулых спектакляў і тых, над якімі яшчэ трэба будзе працаваць. Кожны стол майстра адлюстроўвае яго вопыт, а іх рабочыя палічкі захоўваюць любімыя трафеі. «Змея» не пошла у нас на один спектакль и осталась жить здесь у нас. Зараз бутафорская майстэрня працуе над рэканструкцыяй «Махбет» і над стварэннем рэквізіту для новых спектакляў «Вясковы гонар» і «Чароўная флейта». Напрыклад, для апошняга вырабляюць карчаны, стрэлы і 24 лукі. Самы прыгожы для галоўнай амазонкі. Было достаточно так очень масштабно и физически, наверное, тоже нелегко. Яны вырабляюцца максімальна набліжанымі да тагачасных замалёвак, але ў майстроў ёсць свабода ў матэрыялах і дэкоры. Галоўнае зрабіць рэквізіт максімальна функцыянальным і лёгкім у выкарыстанні. Такі лук выглядае аб'ёмна і грамостка, але сапраўдны важыць не больш за невялікую кнігу. Художник, он совместно с режиссером на идею спектакля работают, а мы уже стараемся воплотить их задумки. Бадай адну з самых неадназначна вострых п'ес Андрэя Макаёнка «Зацюканы апостал» сёння паказваюць на сцэне горкаўскага тэатра. Напісаная амаль паўстагоддзя таму, трагікамедыя дагэтуль не страціла сваёй актуальнасці. Вядома, што драматург напісаў яе пасля некалькіх падарожжаў за мяжу, у прыватнасці ў Амерыку. Свае ўражанні ад асаблівага ладу жыцця замежнікаў, іх звычак, маральных прынцыпаў, якія моцна адрозніваліся ад прынцыпаў жыцця савецкага чалавека, пісьменнік апісаў у творы, які пасля стаў класікай айчыннай літаратуры. Заўтра адзначаецца дзень зняцця блакады Ленінграда. Гэта свята са слязамі на вачах. За амаль 900 дзён блакады ў горадзе загінула больш за 600 000 чалавек. У памяць пра гэтую падзею тэлеканал «Беларусь-3» прадстаўляе кінастужку «Зімовая раніца» па матывах аповесці Тамары Цынберг «Сёмая сімфонія». Аўтар кнігі сама перажыла гэты страшны перыяд. Яна была адным з байцоў мясцовага супраціўлення. Нягледзячы на страшны кантэкст, у якім адбываюцца падзеі фільма, гэта вельмі добрая і кранальная гісторыя. «Зімовая раніца» завтра ў 9 гадзін 5 хвілін. Место рождения Ленинград. Так. Ну вот и все.
Пра ваенную блакаду Ленинграда ў гады Другой сусветнай вайны таксама расказвае дакументальны серыял «872 дні Ленинграда». У фільме страшная і гераічная гісторыя барацьбы велічнага горада. Заключную серыю глядзіце заўтра ў 16 гадзін 15 хвілін на тэлеканале «Беларусь-3». В ночь на 20 сентября батальону 115-й стрелковой дивизии удалось переправиться через Неву на рыбацких лодках и самодельных плотах. Наступная прапанова адрасуецца як юнай аўдыторыі, так і іх бацькам. Напэўна, кожны ведае, што тэатр лялек – гэта самае чароўнае месца ў свеце, бо тут ажываюць лялькі, тут можна сустрэць прывід і адправіцца ў падарожжа ў часе. І ўсё гэта сёння чакае тых гледачоў, якія трапяць на прэм'еру беларускага дзяржаўнага тэатра лялек «Калядную гісторыю» Чарльза Дікенса. Рэжысёр Ігор Казакоў разам з мастачкай Тацянай Нерсісян стварылі сапраўды калядную пастаноўку, у якой месца знайшлося і для сапраўдных тэатральных цудаў, і для разваг пра сэнс жыцця. Прыхільнікам класічнай музыкі сёння раім наведаць Белдзяржфілармонію. Новая праграма ў стыхіі танца ад ансамбля салістаў «Класік-авангард» абавязкова закране душу і прымусіць цела пусціцца ў скокі. Мінуэт, гавот, кракавяк, вальс, полька, танга, румба, самба, лезгінка. Чароўныя гукі танцавальных мелодый у выкананні прафесійных музыкантаў не пакінуць абыякавым нікога. На чарзе інфармацыйныя ўзбагачэнні цікавымі падзеямі, якія адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Нядаўна адзін з французскіх аўкцыённых дамоў прадставіў публіцы невядомы раней эскіз Леанарда да Вінчы. Малюнак памерам 19 на 13 сантыметраў выкананы карычневай тушшу. На ім намаляваны святы Себасцьян, прывязаны да дрэва. Гэта нешта неверагоднае. Вельмі рэдка можна знайсці малюнак Леанарда да Вінчы. У нас падобнага прыкладу не было. Шэдэўр у аўкцыённы дом прынёс французскі пенсіянер. Сапраўднасць эскіза пацвердзіла эксперт Метраполітэн-музея ў Нью-Йорку, якая спецыялізуецца на работах італьянскага мастака. Лічыцца, што ён напісаны паміж 1482 і 85 гадамі. Спецыялісты мяркуюць, што гэта адзін з 8 эскізаў з выявы святога Себасцьяна, пра які згадваецца ў Атлантычным кодексе. Гэты манускрыпт створаны самім да Вінчы. На адваротным баку малюнка утрымліваюцца выкананыя левай рукой чарцяжы і ўрывак тэксту, напісаны люстранам. Міністэрства культуры Францыі прызнала эскіз да Вінчы нацыянальным здабыткам і заблакіравала яго продаж з аўкцыёну. Гэта значыць, што малюнак павінен патрапіць не ў прыватную калекцыю, а ў адзін з нацыянальных музеяў. Працягваем наш культурны праменад. Гэтым разам спынімся ў горадзе над Бугам. П'есу Міхаіла Рошчына «Муж і жонка здымуць пакой» сёння паказваюць на сцэне брэсцкага акадэмічнага тэатра драмы. Лірычная, немудрагелістая, з цёплым гумарам пастаноўка «Маладая сям'я здыме кватэру» распавядае аўтарскую гісторыю кахання, вяселля, быт. У рэжысёра Цімафея Ілеўскага яна атрымалася мабільная, сучасная і ў той жа час лаканічная. Відавочна тэатральнае жыццё актыўнае і насычанае не толькі ў сталіцы, што не можа не парадаваць. А наш кінагід зверне вашу ўвагу на найбольш цікавыя і змястоўныя фільмы, якія пазначаны на афішах кінатэатраў. На што чалавек здольны дзеля веры ў свае ідэалы і перакананні? Што здольны аддаць дзеля Хрыста? Маўчанне Марціна Скарсезе стваралася 30 гадоў і заснавана на рэальных падзеях. У 17 стагоддзі два святары-езуіты падвергліся гвалту і пераследам падчас падарожжа ў Японію, куды яны паехалі знайсці свайго настаўніка і распаўсюджваць хрысціянства. Па словах Скарсезе, раман «Сюсаку Энда» прыцягнуў яго як каталіка сваёй тэмай маўчання Господа пры тых пакутах, якія ёсць у свеце. Гэта першы фільм з часоў «Вострава праклятых», які рэжысёр цалкам зняў на 35-міліметровую плёнку. Цікава, што ў Рыме быў праведзены спецыяльны паказ маўчання для 400 святароў-езуітаў, якія далі дабро на далейшы пракат. Мэтту Дайману ёсць за што ваяваць у фільме «Вялікая сцяна».
1700 гадоў яе ўзводзілі, каб абараніць Кітай ад любых пагроз, але з такім ворагам не сутыкаліся нават самыя адважныя воіны. Цікава, што на нашы экраны фільм трапіць раней за замежныя. Яшчэ да афіцыйнай прэм'еры «Вялікая сцяна» Джана Імоў трапіла ў спіс самых дарагіх фільмаў. Яе бюджэт склаў $135 мільёнаў. Фільм атрымаў шквал каментарыяў па тэме выбару на галоўную ролю галівудскага акцёра. Крытыкі заявілі, што гэта культурны крадзеж прадстаўляць белага Мэта Даймана як сілу пры будаўніцтве вялікай кітайскай сцяны, калі большую частку будаўніцтва вялі простыя кітайскія жыхары. Але хай гісторыя застаецца гісторыяй, а кіно мастацтвам. Аматарам прыгод знакамітага сышчыка Холмса і доктара Ватсона тэлеканал «Беларусь-3» падрыхтаваў да прагляду «Шэрлак Холмс. Здарэнне каля вадаспада Вікторыя». Галоўны герой стаміўся займацца расследаваннем і вырашыў сысці на доўгачаканы спакой. Аднак яму так і не далі гэтага зрабіць. Сам кароль Эдуард вырашыў дарушыць яму справу дзяржаўнай важнасці. Каб выканаць заданне, сябрам прыйшлося адправіцца ў далёкі Кейптаун. Усе 4 серыі фільма «Шэрлак Холмс. Здарэнне каля вадаспада Вікторыя» глядзіце заўтра ў 9 гадзін вечара на тэлеканале «Беларусь-3». Зачем, черт возьми, мы затеяли все это? Алмаза нет, теперь и карты нет. От тебя никакого проку. Далей у калейдаскопе галерэя славутых імяніннікаў. І першым узгадаем імя беларускага скульптара Уладзіміра Жбанова, якому б сёння споўнілася 63 гады. Яго скульптурам цесна і сумна ў музейных залах. Яны выйшлі ў народ і жывуць сярод нас. Ён быў ініцыятарам стварэння так званай кантактнай скульптуры, якая была разлічана на непасрэднае ўзаемадзеянне з гледачом. Таксама сёння ёсць нагода павіншаваць з днём нараджэння абаяльную жанчыну і таленавітую актрысу Святлану Окружную. Дзякуючы асабістым здольнасцям і выдатнай прафесійнай падрыхтоўцы яна заняла вядучае становішча на сцэне Коласаўскага тэатра ў Віцебску. У творчай скарбонцы актрысы дзясяткі яркіх і запамінальных роляў. І ўсе яны вылучаюцца эмацыйнасцю і асаблівым лірызмам. І яшчэ колькі слоў пра гучныя культурныя імпрэзы нашай краіны. 120 гарадоў Беларусі, менавіта столькі населеных пунктаў у геаграфіі музычна-адукацыйнага праекта «Беларусь-тур», у рамках якога выступае акардэаніст Игорь Квашевич. Больше подробязно про музычный проект у нашей размове. Игорь, здравствуйте. Продолжается ваш тур по Беларуси «Беларусь-тур». В чем цель и главная идея проекта и как он возник? В концертном сезоне 15-16 годов совместно с Министерством культуры мне удалось реализовать акцию «Неделя аккордеона». Целью ставилось объять все наши среднеспециальные учебные заведения Беларуси. И, повторяюсь, мне удалось это сделать. Сама же идея «Беларусь-тур» принадлежит мне. И мне очень приятно, что эту идею в сжатые сроки поддержало Министерство культуры. Можете себе представить масштаб партнеров. И впоследствии Республиканское общественное объединение «Белая Русь». Основной целью, конечно, самое главное является воспитание нашего подрастающего поколения и вообще сохранение духовных традиций и завоеваний как в академическом жанре, так и в жанре эстрадной музыки. 120 городов Беларуси, 120 концертов и мастер-классов. И это не считая других мероприятий. А откуда берутся силы? Такие партнеры в лице Министерства культуры Республики Беларусь, общественное объединение «Беларусь», оно дополнительно накладывает и без того ответственность. И плюс меня, конечно, поддерживает моя семья, моя супруга Нина Александровна Якуш. Это очень важно, чтобы в семье понимали важность вот этого выбранного пути и масштабность самого проведения «Беларусь-тура». Чем покоряет золотой аккордеон Беларуси своих соотечественников в рамках тура? Каков репертуар столь масштабного турне? Первая часть мероприятий – это академическое направление, а также музыка белорусских авторов. Разумеется, для аккордеона я с большим удовольствием и у себя в стране, и за рубежом представляю творчество нашей белорусской композиторской школы, тем самым делая некий имидж в стране. И вечерняя программа, она состоит из эстрадных произведений, инструментальных и вокальных моих альбомов «Мистер Аккордеон», «Брызги шампанского» и авторская работа, где выступаю автором, композитором к своим песням, автором слов к этим песням под названием «Времена года». И вот
такой симбиоз репертуарный, делает программу вечернего мероприятия. Для меня было очень важным проведение вот этого тура здесь, в стране, поскольку за последние 2 года я получил колоссальный опыт и возможность сравнивать все-таки нашу систему подготовки начинающих музыкантов и даже европейскую. У нас создана прекрасная система музыкального образования. И мы, белорусы, воспитанники белорусской музыкальной баянной школы, являемся очень серьезными конкурентами для любой другой на международных фестивалях, конкурсах. Спасибо, Игорь, вам большое. Желаем вам творческих успехов и до встречи снова. І пакуль гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Пазнавайце больш разам з праграмай «Калейдаскоп», падтрымлівайце культуру і заставайцеся на тэлеканале «Беларусь-3».